прывітанне Андрэ а что-то вы без маскі ніяк не не выконваеце сацыяльныя там все ты это... выконвайбач вот, тебе на паўтары метра ды... <свят> люблю <свят> панюкаць спирт ведаеш <свят> люблю пасля <свят> кожн дага драблю ўжо на аўтааце А што дычыцца смеласці пайсці на выборы я просто не бачу магчымасці гэтага не рабіць. Андрей Дмітрияў герой плошчы 2010 і ä, зараз вырашыў сам балатавацца ў прэзідэнты вот не было такого унутранага страху што мяне не прымуць вот у мяне есть такі заспіной бэкраўнд такі будзе такі знаешь у цёмнага анёла крылы чорныя ззады вот яно за мной вот ідзе і яно будзе мне перашкаджаць люцифера намаляваў мне не было бо я праз гэта як бы прайшоў у 5, 5 ўжу, 10 да. вот 8ось мы с тобой про гэта уже шмат размаўлялі что я иду далей я иду наперад и і... да есть помылки есть ёсць... яны есть у кожных это только люди якія толькі з'явіились які яны пакуль кажутся як банёлами давайте будем ширами пытанне у тым что люди робяць у вельмі не спрыяльных варунках справу, Без якой мне падаецца сегодня ніводны разумны чалавек у Беларусі не баша сваю будучыню Ка вот ты расскажешь всю праду ну якой ты бачыш гэтую праўду про тыя падзеі Лю всю правду кажуць столькі в мемуарах Але пасля калі их читаешь разумееш что ты там яна не ўся да. Ну, глядзі я ну, специально поставил вот такую вот лічы что это сповідальне очым тебе зараз нея кто а, а ты хто А я, я... святар да щ... ты, ты вышэй за Бог мне вышэй за Бог там месца уже занята <сум> на якое ты дарэчы прец прэтендуеш <сум> не я як раз таки не лічу что Прэзідэнт гэта той хто вышэй за Бог я лічу что президент гэта той кто павінен вырашать пытанне да? Аось ты Што тычыцца там усёй усёй праўды, мне падаецца, што ўжо было сказана даволі шмат і ў всех хто хацеў гэта пачуць і ўсе, хто хацеў гэта зразумець, зразумелі. Але я разумею, што есть людзі, якія пры гэтым ну, яны ім не цікавы факты, не цікава чуць. яны ўжо як бы срамавалі меркавання, хто там ворак, хто ся барда і просто выкідваюць гэта. Ну што я могу з гэтым зрабіць? нічога. Грошы, за якія тады кампанія вялася, яны былі з якога боку якога боку но это были грошысквы не это не были грошы. гэта такая такое пугала які у нас любяць э, пугать пужаць один аднога восьось гэтых выборах можа будзе крыху інакш да поглядзім вот я да гэтых выбораў то есть вот але, гэта, але, гэта, гэта, гэта не были грошы Москвы увогуле з Россией мы не были звязаны за гэтые 10 гадоў э, ну по па... по меркаваннях шмат каго ты пасппеў як кто любіць такі выраз з'явіўся паспеў зашкварыцца і я маю на ўвазе зараз ваш такі візіты фотку вашу з амбасадарам расійскім і И... вот як зараз у вас стасункі з тым расійскім накірункам яны такі такі ж як і былі да мы у э звяртаемся калі мы лічым што трэба нешта сказать у там мы размаўляем з амбасадаами жні мы разваляем толькі з расійскімі амбасадами да, з усі і ты это это праца палітычная праца давайте будем ширами Вось стану я п президенты что мне сказать ойось это мне не подабаецца Путин мне не подабаецца там да это его не поеду да нет я поеду и буду дамагаться для Б белеларуси того что я лішу патрэбным і вартам дамагацца для людей буду вести жорсткие перамовы не стоять там не цокать каблуками и не казать что ой мы же там кады кады си там были братами и сестрми неважно буду, да и в гни это все важно это все правда да мы гнили вакоп это правда это важно але зараз мы введем пытание про сегодняшнийшний час и тут трэба от стоивать свои интересы жесткочако сегодняшняя улада не робить я лечу что насамрэч у Россия для нас з является вельмі важной краиной безумоўная она такой застанется на вельмі долгий час и все мы давайте будем ширами гэта разумеем трэба выбудовывать нормальные стасунки з Россией Вось але найперш трэба конечно отстойивать свои интересы тому и с бабиш мы шли и казали ему на упрост что мы думаем что мы думаем и про рым что мы думаем про стасунки с Б белелаусьью что мы думаем про там незалежность что это важно чтобы про гэта, гэта нельга казатьось так как бы не кажуць праз праз этот праз, праз губу Да як бы тое самае буду рабіць Ну а що вы думаце так? про рым Ч і Крым Ну моё асабістае меркаванне ён украінскі але я лішу што мы на гэта ніяк не ўплываем і павінны думаць про тое Чя орша Чє малыя гарады сёння белеларус якіявымяраюць Да і вось каб яны засталіся і беларускімі і там я людзі засталіся я вас для гэтага іду прэзідэнты Мы не вырашаем пытання Крыма мы вырашаем пытанне ці будзе у нас по-ранейшаму да шмат прыгожых малых гарадоў ці праз 5 год мы будем сустрака сустракаться на будовлях у Польши я вось іду каб гэтага не адбылося каб квітнелі квітнела Беларусь і не ў адным месцы не ў Ммінску а па ўсёй Б беллорус але калі А вот реально поглядзець вот асабліва чым жывуць там Маілёўская там витебская в область то то там э, вельмі шмат наколькі вот я ведаю людзей якія скажем так задумваюцца про тое можа было бы лепш калі пот мы сталі часткай Росси Я с тобой не згодны Я ну, по-першае мог лёш на еёвугляду самым нацыяналістычным местом Беларусьі Я маю на таким патрыатычным і да? вось, вось мой мой досвед менавіта такі размовы з люд людьми там але мне падаецца что яны адказваюць на не на гэтае пытанне з кім быць Бо гэта ну некае дзіўнае пытанне ведаце мы не на мы не ў шлюбкі мы не сядзем пасля выбору хто б не стаў прэзідэнтам як бы на вёсла да і не отплывем управы цілевы бок а мы ў краіне якая знаходзіцца тут і будзе тут знаходзіцца там у пытанне конечно простае мы будемм выбудовы стасункі з усімі нормныя стасункі сяброўскі стасункі Але пры гэтым яны шапай на інше пытанне адказваюць яны для дзяці кажуць калі ўнутры белеларусі для мяне нічога не няма мяне ніхто тут не ценіць мне постоянно абобраражаюсь то я толсто тому помираю да то там не так пройшоў то я згубіў працу и да мянейше прыйшли з гэтым туняскимм податкам яшчэ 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 то на гэта пытанне люди отказваюць что тады можа як бы но ну, про якую незалежность мы кажам як раз таки я иду і сегодня мы кажам Да что трэба сегодняня гаварыць праўду цанитьць людей і менять ладу я иду бо ценнить людей гэта сегодня самое галоўна то мы хочам как раз 10 год тут были наши дети живили а мы не бачили с тобой уже старые севые наших унуку по скайpe коли люди будут разуметь что даюсь створаны магчымости для мяне для моих детей я могу развиваться я могу знайсці працу я эта праца будет не за копейки так на этой праце у меня есть перспектывы есть магчыость выбудовывать будавать тут дом я думаю что люди будут разуме что я Ну, так у меня есть краіна незалежная якая баб мне клапоец і калі будзе крызіс яна не скажа мне ідзі на третьюю працу А яна прыйдзе скажа вось бе чек каб ты гэтыя три месяцы протрываў Каб гэта ўсё здарылася я так разумею что патрэбныя что эканамічныя рэформы вот іх ёсць у тебе планах бо гучыць канешне там вельмі добра амаль як мантраманчука пра мільён новых працоўных месцаў але адкуль возьмешь, Ну давай давай будемм ширрамі вось про эканамічныя рэформы гучыць найперш про тое что хто знаходзіцца сёння ў цэнтры белеларусі адбываюцца эканамічныя рэформы і перамены адбываюцца только яны про тых хто уже на версе яны для іх адбываюцца і ў выніку даюць просто ім больш а ўсіх устатнік яшчэ больш забіраюць тому у пытані не у тым як будуць прыгожа расписаны реформы Ужо есть шмат рекомендацию МВФ расписаных для беларуси шмат рекомендацы іншвших організзацыю у нас таксама конечно будет программа але ядром этой программы будет клопат про людей асабліва улічваючы что мы еддем у крызіс и держава павінна конкретными мерами дапамагаць Такса мы повінны зразуметь нарэшце что мы не держава богатых людей. Мы державы людей с сярэднім и ніжэй сярэдняга заробкам а сегодня атрымливается что богатые напрыклад платят меньше податковдат чему у все астатни колесо адносно я лишьу что это трэба менять это несправедливо но асабливо зараз еще можно казать про конечно медычные мы побачили до да, кризис который показал корона кризис что мы просто не готовы что захываючи советскую медицину самую магутную к нам казали у свете забыли заховать на Да маскі, тапкі, халаты і шмат шмат шако іншага люди проста не могуць атрымаць нармальны медыычны медычныя паслугі і трэба туды накіроўваць грошы. Адкуль іх браць запытваешься. Ну Мне падаецца першы адказ цалкам відавочны. Пстаць тратіць іх на тое, что сёння Бееларуся не патрэбна, да? што с сегодняня это найперш на чыноўнікаў, на ідалог ідалгічную вертыкаль трэба просто цалкам скарачаць, это велізарныя грошы адменим все справки просто попалова з іх стане непатрэбнымі бо их прав спраца перанести одну паперку з іншай патрабаваць у цябе і у мяне третью каб мы есть адкульціе прынесли да і там таксама их 10 выписали і конечно мы зробім тое что абяцалі 615 -го года мы перастанем падтрымлівать не прыбытковые прадпрыемствы а будем падтрымлівать людей які там працуюць Яким чыном 8 ну, просто грошыдавать им две трети трэці... у нас это было пяттом годе я не отмаўляюсь от того <coughs> что сказалили раней не по адным пункте <coughs> давать две трети заробка человеку на 3-4 месяцы как он мог ти ці... попомагать ему идти засвоить новую профессию те отчынить бизнес ти знай знасть... ти знайсці працу але дать ему гэт... гэты час у людей укладать а сегодня вы сведаешь якая ситуация погляди сам пусть я виду у тебя есть сосед які приходит тебе кает змтер я крутый бизнесмен олега <coughs> мне зарабить грошей мне трэба от тебе 100 даляру дай даляру проз год верну 120 про проходит год ты такие уже подлечил там 120 доляру что на это вечных не атрымалася конъюнктур не то ты мне дайше колиласка 200 даляру той птую пазыку мне забудь и праз год я тебе принесу 250 и у вынику той кто <coughs> тебе при приходит вот так 26 год и он-то добро живе и да? Але ты не зарабляешь ты толькі губляешь затое что не адбываецца з гэтымі прадпрыемствамі гэта просто цацкі якія як былашенко трымае бо ён боится дать людям магчымасці іншыябой каены стануць незалежнымі каліну стануць свободднымі больше усябе упэўненымі просто боится што ён гэтага будзе непатрэбна я думаю что так и будзе А я не боюсь я лішу что як раз таки у гэтым і воронках мы будем потпотреббны все твои эканамічныя реформы гэта скарачэнение чынавенства и закрыццё нерентабельных прадпрыемстваў это не абавязкова закрыццё рэчы это неправда это тое что называется разумным словом рэструтуризация трэба разобраться что там мы як працуем может трэба просто ведаешь 10сьці звольніць адміністрацыю да то І, і, все, і все нормально запрацуе, бо яна пажирае шмат шмат грошай Дарэчы вось я ж сказал што нарыклад гэта рэформа падаткасці спадатковай сістэмы. Я лічу, што люди якія зарабляюць до 1000 рублёў не павінны платіць э, падаходны падатак. А ты хто зарабляюць больш 3000 рублё ці 4000 рублё прыклад наось у гэтых межах. Да далей мы павінны рабіць прагрэсіўную шкалу. То бок чым больше ты зарабляеш, тым больш твой э, падаходны падатак. Як ты лічыш які лёс павінен быць у паглыбблні інтэграцыі і ў 31й дорожнай мапы Сёння э, сзная дзяржава гэта найперш сінікура для чыноўнікаў да які патрынуюць велізарныя заробкі Пгарнуць старонку гэта значитчыць паглядзець что насам рэванне працуе і, па, і патрэбна двум крана двум краінам выбачай і людзям у краінах. Ну гэта напрыклад да магчымасць працаваць этом податке то максимумость раббить бизнес доступ до товару бок нормальнобуддавать сяброовские близкие двухбаковые стасунки я думаю что калі сегодня вось перастать кожнага другого красавіка казать про то что у нас же союзная держава людей забудуть про гэта вот, нам видишь можно будет ничегоога не скасовывать бо люди просто ну про гэта не думают да и про гэта не будут сведать есть речи какие повинны працавать поміж поміж нашими краінами зразумела мы повинны змагаться за российский рынок это да? для это нам важно Мы будем это рабить и будем иметь большую долю чем сегодня мая беларусь мы будем это рабить менавіта як люди сучасные да? будем отстаивать свои интересы они они гандляаться за то что вы тут меня прызнайте а я еще там пять год там буду как-то там тому я лечу что просто поглыбная интеграция нам не потпотреббно нас есть концепция отказного суедства і таксама мы выступаем за тое каб нарэшце статья в артыкул да 18 конституцыі Беларусі про нейтралітет мы пачалі пакрокова спокойно no, без там рэзкіх рухаў але сапраўды ажыццяўляць Я лічу что мы павінны так і запісана мкнемся до нейтраліта я кажу рычаіснасць да? трэба ажыццяўлять трэба выбудаваць план показать его нашим партнерам так само у Рассиі Да каб яны разумелі что гэта не супра іх накіравана трэба зумела там будзе смар спрачацца з імі не только да зросста з расейцамі таксама с паляками из ерыамериканцаами трэба будет гэта отстойваць Але я лічу что до да, гэтага гэта, сапраўды трэба імкнуцца то бок мець планы ісці ему я бачу Беларусь як незалежнай краіной якая не безумоўно гандлюе з усімі з рассе больш шыльна бо гэта просто зразумелы нам рынок Да і мы там уже ёсць і рыб год отстойваць вось і у будучым нейтральны краў. Як ты будешь адстойваць галасы за цябе аддадзеныя але якія табе не налічаць скажуць вот там Дмітраяў набраў 01 сотка Ну да так гэтага трэба дайсці бо пакуль что я бачу на вельмі небяспечную сітуацыю, што у другі тур наших выбрараў а другим турам насамрэч у нашай палітычнай сістэме з'яўляецца рэгістрацыя кандыдату да? а, просто можа фактыч ніхто не выйсці акрамя так скажем проверенных лю людей і таму я лічу что пакуль мы змагаемся каб трапіць у бюллетень там да? мы збираем подписы ты ведаешь мы вось, запустили так таки цалкам новую с системуу сбора сбора подпису мы назвали гэта як доставка пицца как доставлка еды нам цалкам працуем мы взяли гэты досвід как и у сістэме к вид як бы да у ситуации с к вида мы могли с людьми менш контактовать менш быть ну больше было бяспечно или кап пикама большая колькасць людей могла подписаться и вельмі добра что люди ўжо я кажуць запакидают свои нумары восьось тому найперш трэба бы гэты этап пройсці а далей на оборонона праз назіранне мы будемм збірать людзей назіранне ты ведаешь я ўжо рабіў запада ермошанай каб нам дазволілі у гэтых варунках праз веб-камеры на люди глядзелі да як отбываются выборы не ну <тас> попросі каб табе праз веб-камеры показали як лічаць галасы ну я дрэлі веру что мы до гэтага прыйдзе можа не ў гэты выбарлі хутка я бачу як палітызуецца грамадства и Як гэта становится важным для людей але а, яшчэ вот некие сродки думки на тое якаба оборонить отдадененные за тебе голосасы у тебя есть да есть покуль не буду все агучивать есть мы будем про гэта мы будем про гэта казать плошьща больше не это пройденный этап для тебе это вельмі небяспечно бо улаа яшчэ вельмі моцная до да? лукашенко я сказал так вельмі злы и мы просто можем откатиться еще далей и мы откатились у десятом годзе проста таки протест и пасля будем с тобой сустракаться про сценку але она уже может быть цалка ну іншая псал клеточку да я бы не хотел как хотя нехтослед па... чекай кто кто кому передачу принеснеси но я вас как раз таки хотел бы как я кажу как ты мне да никто никому да. как никто никому я лишьшу что это вельмі важно как мы пошли далей после гэтых выбору и грамадство только узмацнялася то А не далі магчымасць уладам просто скарыстацца сілай і адкінуць краіну і зноў адкінуць грамадства у стантатальнага страху. Да, я лічу, што пакуль што казаць пра плошу гэта заўчасна і небяспечна. Інтэрнет-кандыдаты бабарыка цыпкала. тыя ж самыя блогеры, якія вось нечакана вырашлі і такую падтрымку атрымалі. Cі не прыкмета гэта таго что час структур таких традыцыйных ён уже все прайшоў ведаеш калі б я кожны раз когда меня хранілі хранился як кажуць уже уже б не сядзеў тут давно перад табой да нет я так не лічу я лічу что гэты час только наступае і гэта як раз таки прыкмета того что час палітычных партыяў и палітычных рухаў наперадзе я ўжо не один раз чуў от от политика не политикка от розных кто там увязася в эту всюю барацьбу про тое что э, слухайте зараз такая ситуация трэба спачатку с эканомікой вырашуть еще пытанні накормить народ дать чарку и шкварку а потым будем уже думать там про нейкие там культуру мову стяги і идеи нацыянальные эти безнацыянальные и все астатні э, твой падыход в этом пытаннии я ведаете васяк мне цалком не подабается подыход лукашенкикий каже но ну, у нас же мир зато бед ничего ну, нічо, потому ничего страшного что бедненько до да, вас онч сказал типа потерпим экономика не так сильно упала так то что он потерпит и я не сум я не я не сумнеюсься я башу я к люди терпеть больше да и я башу як люди просто сбираются бежать скраины это вельмі важноная и вельмі страшная история для беларуси что сегодня Беларусь к я медду держава перестала клопатиться и ценить людей и думать об тымей что зрабить как у ситуации мира глобального где зъехать упольльшу гэта не трэба там до да, 50 справок брать и там копить па, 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 па жыццяк это трэба набыть один квиток з'ехать на заўсёды а Польша вы так вас с такими объятиями тебе сустракает там я даже всегда раз думаюешь у нас будет белая эміграция пасля вось того как сочине со границей люди в белых хатах после так, этого того что зараз отбыывается до да, гэтага просто позоры які отбываются на конт их сбоку державы просто поедут туды ось так вось я думаю я супрать такое кому накажу так, может быть мир а для бедника нет у нас будет мир и мы можем жить заможно и мы можем жить добро ибаччыць что и дети наши будут жить лепить чем мы так и бы бачыць что як бы и наставится нормально нас не обманывают в эпидемію и Нам, нас падтрымліваюць у крызіс да і ўлада меняется бо працуюць законы яны таксама ёсць развіццё эканомікі будзе даваць велізарны что штуршок для развіцця імпульс для развіцця культуры я ў гэтым упэўнены ты ведаешь я за двухмовві я. я лічу что не трэба гэтую норму конституцыі меняць але шыра скажу что калі э, э, стану прэзідэнтам то буду спрабаваць і намагацца заўсёды размаўлять по-беларуску Бо я лічу что гэта будзе просто як прыклад да, для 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 краіны для астатніх але нікому слова не скажу хто размаўляе по-руску я ўпэўнен что мы ж бачым что калі беларусам вось такі так даюць вось ПВт прыклад Да простостора і магчымасці беларус робіць неверагодны вот калі прыгадваць гісторыю что зрабіў лукашенко першай справай змяіў сім воліку змера ты хочаш каб мы шлих шляхам лукашанкі ён да. для нас прыклад Я просто думаю что это ўсё ж таки важная темаа Ён для меня не прыклад я лічу что белшавона-беый сцяях трэба безумоўна надать статус дзяржаўно-культурной каштоўнасці і сна культурной каштоўнасці да? Дарэчы нагадаю что каворы правду аднесла белшавона-белы сцяг у музей дзяржаўнасці адміністрацыю прэзідэнта веду день они там його поклали можно на будучынюню дзесьці прахавали Вось але ведаешь со сцягами ведь вельмі цікавая штука адбылася у 95ом годзе да калі змянили сцяг то Ну, можа думаю год 15 чырвона-зялёный сцяг был стягом лукашенко і вось ягоные бачанне беларуси ну, а бел чырвна-беластях был сцягом іншых як бы пчастки людей да якія бачылі беларусь там может больше там еўрапейской демократычнай але вось чтобыся за апошнія три-чаты гады як мне падаецца что топе зараз на стягу лукашэнки есть только одно там написано лукашенко ват люди якіяжывуць вось у гэтым чырвона-зелёной беларуси апынуліся непатрэбными мы усе бачым что патрэбные змены мы усе бачым что у центррах гэтых менаў павінен стаять человек и мы все готовы об'ядноўвацца быть солідарными размаўляць про гэта казать правду тому я лічу что нам трэба сыходіць от гэтага конфликта бо разумець что чырвона-зеленая Б белларусь это ты самыя люди які таксама хочуць нармальна годна жыць і быць поважанымі ў дзяржаве ндей дмитрияў гэта спаринг партнёр лукашэнкі на выборах я ведаю что ты нават загляд поглядзеў у вкіпедыю і даведаўся что нарэшце азначае гэтае слово Таму ты дакладна ведаеш што не палітыка для цябе это бізнес палітыка для мяне гэта той во что я веру палітыка прыносит табе грошы ты <laughs> обжонкаель хотела как так был Аленя. за что вы живете у меня был как бы до да, заробок я не до недавнего еще процавалвал у бизнесе так само говорю правду за раз я отковался уже я су старшиня да там про ахвярование есть есть гроши вось у меня есть просто некалькі таких незалежных я бы так сказал сродков основан какие просто даюць мне магчимость и сновавать там и полную пэўную колькость грошей я зарабляю палітыка но ну, прынамсі для бабарыкі была не про грош поглядзім як будзе пасля Ну там же ж, ж абяцаюць что будуць вертолета грошы раскідваць так я вот так э, все думаю мне за дмітриевым дзесьці хадзіць там глядзець дзе яго верталёт будзе прылятаць ці за км іншым галоўна я скажу что я буду прэзідэнтам які не будзе прымаць падарунка у якасці верталётаў в якасці майбухаў у якасці чаго чаго іншага вернся гэтые падарункі прададзімых да як бы і вернем гэтыя грошы ў казну бо я лішу гэта непрымальна у меня будзе заробак як у прэзідэнта якія спадзяюся дастатковы да каб жыць нормальноальна як бы але ведаеш я ж вельмі не шира за тое каб абмежаваць колькасць прэзідэнцкіх тэраў двумя і больш за тое як бы ты ведаешь мы собралі утырнатом годе 100 тысяч за, за гэтую прапанову да? і я вельмі хачу каб прэзідэнт які прыходзіць у Б белларусь разумеў что праз пэўны тэрмін ён сыдзе ему будзе ісці по вуліцах и думать то да? як да тебе ставится ставятся людзі і разумець гэта як бы ну і каб чалавек просто прамў таке рашэнні каб не бояться пасля хадзі по па улицах сям'я мне дарысць дорысць падарункі сябры якія там дадзе народзінаў Ну вось такі такія падарункі і павінны быць а ўсё гэта нет як прэзідэнт Дмітраяў адпомсціць усім тым хто яго гніў усе гэтыя 10 гадоў боишься <laughs> ведаеш я маю толькі велізарная у удзячности людям якія меня все гэтые 10 гадоў падтрымлівали и зараз падтрымліваюць мне подаецца что вот гэта почуццё удзячности для политиктыка и тым больш для прэзідэнта людям якія тебе падтрымліваюць дляких ты по сутности працуешь гэта галовный рухвик какие рухая тебе наперад а тое что есть крытыки Ну и что я з ими зраблю я скажу давайте идите у парламент мясцовые советы ідите на тэлебачанне крытыкуйтеся крытыкуйте не бойтесь на наступныя выборы 25 -го года пойдзе татьянна караткевич от гаговоры правду Ну просто Будем уже шмат прощаться. таких параўнанняў что Дмитрий скараткевич як путин с медведдзевым нет ну мы все ж таки ідем командой так і зразумела Я думаю зараз чаму не пайшла татяна караткевич бо ну У пэўным сэнсе тое з чым я найшла мірные перамены скончылись яны скончыліся з аднаго боку перамогай бо мы бачым зараз кандыдатаў ну паслухай давай будем шырымі а, кандыдаты бабарыка и цыпкала гэта просто класічныя кандыдаты мірных пераменаў у все бачаць магчымасці все бачаць что не можна прайсці і без крыві і хотя прынамсі сказать нешта важное там да я лічу что гэта было вельмі важно але яны скончыліся і по разой Бо мы таксама убачылі что да бізнес готовы да мирных перамен пусть зараз ён падтрымоўвае там свайго кандыдату Да грамадства готовыа да мирных переменаў яно вылучае праглевазі як шмат лю людей розных да але лада не готовые да яны не готовы яны просто упперлись я лечу сёння ў ціну в с своемём развіцці ім далі трэба прымаць рашэнне якія яны не хочуць Таму трэба сёння казаць ужо пра іншыя рэчы про тое что нават калі гэтая ўлада робіць миррныя перамены бокрый формы просто што мы с тобой уже казалі каттусь роўно атрымоўваецца про тых хто ўжо мае грошы і ўжо мае ўладу неважно яны там в уладзе ці каля ўлады ці прызначаны лады неважно а нет гэтай перамены не про тых не про тую жанчыну якую вось я зараз з днямі Да штодня бачу якая выходзіць з евроопта нет недарагога магазина Да недодарагой крамы дзе она была пра продукткты харчавання і падліччвая в уме колькі заслося заров чакае вот вы удумце да чегого нас дэві і чакае что нарэшце здымуць гэтые межы е мужик поедзе зарабляць за мяжу для гэтых людзей трэба рабіць перамены про іх трэба сёння найпер найперш думатьць і про гэта мы кажам там мы кажам гаварыць праўду да бо ну зараз у коранавірус гэта простоказа что слухайте дзяржава готова намхусіць про нас не ведыш не про нейкіе там отдаленные рэчы там колькі у мяне там не ведаю рэзідэнцию Бог з ім Не бог ним конечномай нововазе это хотя бы не уплывай на мо жыццё на вопрос а про тое где я могу заразиться и наколькі для мяне это небяспечна для мяне для моих дзя детей для моих батькоў держава да? и як бы гэтым ставить наше жыццё под фактыч под погрозу и уж тым больше жыццё медыку держава не клопется про людей кажа а крызіс перажывейся сами да и она не хочет меняться нуніяк лада не хочет меняться ведаешь сидять спасели там и только кажуть давайте пляскайте нам уладкикажите как мы все добророб но люстрацию будешь проводить вот как николи не полторылаще у таким я думаю сэнси як ты это пытаешь не не буду я проводит люстрацию бегать с кем-то там вот вот поглядите там что он рабил я ведаю тому что сам боишься потратить але я скажу тебе широ я лечу что нам потреббны новые люди в улазе тому я лечу что вся верхушка у вся верхушка павінна сысці. я буду і моя команда, гэта буду люди, якія раней і адразу гэта кажу, не мелі досведу,меркаванне для сябе дзяржаўных сродак, такю бюджетных сродак, а, не мелі досведу, непрымання годами рашэнню имели досведу выкананне рашэння какими яны не згодные яны боятся гэта сказать вот такие люди якія маюць гэты досведы якія просто не здольные у сучасные белеларуси у будучии быть незалежными цікавыми до да, прымать рашэнение на карыссть людей отстойивать свои рашения я лічу что яныноййду себе в іншых сферах мы будем развивать бизнес прыватную гаспадарку яны буду там працаваць я спадзяюся что мы зробім все и Каб нарэшце па-першая людзі абіралі ўладу, а па-другое, каб гэтыя ўлады гэта былі новыя сучасныя твары, якія вядуць упэўнены Беларусь у будучынай памячы, памятаючы, што у сярэдзіне ўсяго стаіць чалавек.